Адраджэнні век залаты, узнікла раптам у Рыме ты, шляхам цудоўным з дальніх краёў прыйшла да нас, беларусаў. Маці Будслаўская, Маці святая, перад табою галовы схіляем, нас да сябе ты прыгарні, ад зла і бед абарані, радзімы край абарані. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Дарагія браты і сёстры, сёння Святы Касцёл каталіцкі ў Беларусі асаблівым чынам адзначае урачыстасць нават апекункі Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі, Найсвяцейшую Панну, успамінае Найсвяцейшую Панну Марыю, якую ушаноўваем у будслаўскім вобразе. І яшчэ сёння таксама меў магчымасць пабыць у Будславе і імшу адслужыць пры алтары Найсвяцейшай Панны Марыі. Я дзякую Пану Богу за гэты дзень. Прашу ласкі для нас усіх, для кожнага з нас, это наша апякунка. А інтэнцыя гэтай святой імшы: молімся за памерлага Чэслава Варывоцкага. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы з чыстым сэрцам маглі злажыць гэту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа, Ойча ўсемагутны, Пане Сыне адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце. Ласка. Божа добры Ойча, Ты ўзвялічыў Найсвяцейшую Панну Марыю ў Будслаўскай святыні, і праз яе заступніцтва спасылаеш нам незлічоныя ласкі. Учыні, каб пад яе матчынай абаронай наш народ мужна захоўваў веру, умацоўваўся ў надзеі і заўсёды жыў у любові. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі прарока Сафоніі. Радуйся, дачка Сіёна, трыумфуй, Ізраіль. Весяліся і радуйся ад усяго сэрца, дачка Ерузалема. Адмяніў Пан прысуд над табою, прагнаў ворага твайго. Пан, кароль Ізраіля, пасярод цябе, ужо больш не ўбачыш зла. У той дзень скажуць Ерузалему: не бойся, і Сіёну: няхай жа не слабнуць рукі твае. Пан Бог твой сярод цябе, магутны, Ён збавіць. Будзе вельмі радавацца табе, узрушаны ў любові сваёй. Будзе цешыцца табою ў весялосці, як у святочны дзень. Я забяру ад цябе нядолю, каб не было больш на табе сораму. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Паглядзі, дачка, паслухай і схілі сваё вуха. Паглядзі, дачка, паслухай і схілі сваё вуха. Паглядзі, дачка, паслухай і схілі сваё вуха. Забудзь народ свой і дом твайго айца. Кароль прагне тваёй прыгажосці, бо ён твой пан, пакланіся яму. Паглядзі, дачка, паслухай і схілі сваё вуха. Поўная славы выходзіць дачка караля, адзенне яе вышыта золатам. У вышытым адзенні вядуць яе на караля. За ёю дзяўчаты сяброўкі яе уваходзяць на яго. Паглядзі, дачка, паслухай і схілі сваё вуха. Вядуць іх з радасцю і ў захапленні, уваходзяць яны ў каралеўскі палац. Замест айцоў тваіх будуць твае сыны, ты ўстановіш іх валадарамі па ўсёй зямлі. Паглядзі, дачка, паслухай і схілі сваё вуха. Чытанне паслання святога апостала Паўла да рымлянаў. Браты, любоў не крывадушная. Майце нянавісць да зла, гарніцеся да дабра, любіце адзін аднаго братняю любоўю, апярэджвайце адзін аднаго ў ветлівасці, у руплівасці не слабніце, духам палымнейце, служыце Пану. Цешся надзеяй, ва ўціску будзьце цярпялівыя, у малітве трывалыя, у патрэбах святых бярыце ўдзел, дбайце пра гасціннасць. Благаслаўляйце тых, хто пераследуе вас, благаслаўляйце, а не праклінайце. Радуйцеся з тымі, хто радуецца, плачце з тымі, хто плача. Будзеце аднамысныя паміж сабою. Не мудруйце празмерна, але наследуйце пакорных. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. Сабраўшыся, Марыя у тыя дні паспяшыла ў горную краіну, у горад Юды, і ўвайшла ў дом Захарыі і прывітала Альжбету. Калі Альжбета пачула прывітанне Марыі, узварухнулася дзіцятка ва ўлонні яе. І напоўнілася Альжбета Духам Святым, і ўсклікнула моцным голасам і сказала: «Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. І адкуль мне гэта, што маці Пана майго прыйшла да мяне? Бо калі голас прывітання Твайго загучаў у вушах маіх, узварухнулася ад радасці дзіцятка ва ўлонні маім. І шчаслівая тая, якая паверыла, што споўніцца сказанае ёй Панам». У тыя дні сказала Марыя: «Велічае душа мая Пана, і ўзрадаваўся дух мой у Богу маім Збаўцы, бо ўзглянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні. Бо вялікае ўчыніў мне Усемагутны, а імя Яго святое, і міласэрнасць Яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто Яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівыя сэрцам, скінуў магутных з трону і ўзвысіў пакорных, дабром галодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраіля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі». І прабыла Марыя у Альжбеты каля 3 месяцаў і вярнулася ў дом свой. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сядзьце на хвілінку, дарагія браты і сёстры, так троху затрымаўся у дарозе, але, дарагія, сёння для нас, ну, для нашай краіны асаблівае свята. Дзень нашай апякункі. Мы заўсёды, калі святкуем дзень нараджэння мамы чы таты, калі яны яшчэ жывыя былі, мы радуемся, заўсёды радаваліся вось гэтаму дню, бо гэта было свята заўсёды. Свята, калі мы святкуем сваё дзень нараджэння, таксама радуемся. І ў нейкім сэнсе сёння мы святкуем дзень вось нашай нябеснай маткі для вось гэтай часткі зямлі, для Беларусі. Яна названа як апякунка Беларусі, та, якая апякуецца намі, клапоціцца пра нас. І гэта, ну, для нас вялікая радасць, што ў нас есть той, хто заступаецца перад тронам Усемагутнага у сваім абразе. І мы ідзем туды, каб таксама прасіць гэтага заступніцтва, кожны з нас. Так, образ Найсвяцейшай Багародзіцы ёсць у кожным касцёле. І ў нас ёсць, у нас аж два ў касцёле такія знаныя абразы для нашай парафіі. Адзін, і якая копія старадаўняга нашага абраза, які быў тут заўсёды ў Стоўбцах і ёсць у Стоўбцах да сённяшняга дня, хоць не сярод нас, але ёсць. Вось гэты вобраз, гэта копія, як бы такая матчына прысутнасць у нас, у нашай каталіцкай супольнасці. Вобраз Маці Божай, які валадарыў калісьці у Налібоках, прыгожы, велічны вобраз Найсвяцейшай Багародзіцы, над якім яшчэ калісьці, як апісваюць сведкі, якія бачылі, і гісторыя, як апісвае, была карона, якую трымалі анёлы. Так напісана ў хроніках пра гэты абраз Найсвяцейшай Багародзіцы. Быў цудоўны, прыгожы абраз, і ёсць цудоўны, прыгожы абраз, і мы дзякуем Богу, што мы аднавілі гэты абраз. На знешне ў касцёле ў нас ёсць абраз Маці Божай Вострабрамскай, які валадарыць якраз над нашым уваходам. Брама нябесная, можам так сказаць. Это наша стаўпецкая брама нябесная, дзякуючы якой мы уваходзім, каб спазнаць Езуса Хрыста, нашага Збаўцу, нашага Пана, нашага Валадара. І дзякуючы веры, у якога, у нашага Збаўцу, мы можам адчуваць сябе дзяцьмі Божымі, бо так сказаў Хрыстос. Так сказаў Хрыстос. Поэтому мы дзякуем Богу за ўсе ласкі, якія Ён на нас пасылае на кожны дзень. Хоць, можа, часамі есть пэўныя клопаты, зямныя клопаты, але гэтыя клопаты заўсёды пройдуць, і застаецца Божая ласка заўсёды ў нас. Няхай вось сённяшні дзень будзе днём асаблівай падзякі, асаблівай падзякі Найсвяцейшай Багародзіцы за апеку, за радасць, якую нясе. Вось, калі маліўся перад вобразам, прыйшла такая думка, што вось многія пакаленні, многія людзі, многія прыходзяць сюды, каб пакланіцца, каб схіліць галаву сваю перад гэтым святым абразом у Будславе. І яна заўсёды слухае, слухае, трымаючы ў руках Езуса і паказваючы на Езуса, як бы гаворачы: «Зрабіце ўсё, што скажа мой сын». Поэтому мы таксама сёння асаблівым чынам хочам аддаць сябе ў апеку Найсвяцейшай Багародзіцы і папрасіць, каб Дух Святы дапамог нам, натхніў нас, каб мы рабілі тое, што кажа Езус Хрыстус, другая асоба Найсвяцейшай Троіцы, Сын Божы, бо мы хочам дайсці да нябеснага Айца, каб прабываць усе разам у небе. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён для нас, людзей, і для нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін святы каталіцкі і апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрасення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі Будслаўскай узнясём да нашага Айца ў небе пакорныя просьбы. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб яны дзейна супрацоўнічалі з Богам у справе збаўлення свету. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за Касцёл на Беларусі, каб ён нястомна ахоўваў рэлігійныя і маральныя каштоўнасці народу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых біскупаў і прэзбітараў, каб яны на ўзор Марыі прысвяцілі ўсё сваё жыццё збаўленню людскіх душ. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўрад нашай краіны, каб Найсвяцейшая Панна Марыя Будслаўская кіравала яго да ўмілавання справядлівасці, свабоды і міру. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за бацькоў, каб яны ўмелі прысвяціць сваіх дзяцей Богу, калі Ён пакліча іх да сваёй службы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб Марыя вучыла нас, як дапамагаць бліжнім атрымаць збаўленне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Прашу ўсемагутнага міласэрнага Бога ласкі збаўлення для Чэслава Варыгодскага. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Няхай Бог усемагутны спашле Духа Святога на тых людзей, ад каго залежыць спыненне войнаў, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. І за ўсіх несправядліва пакрыўджаных, асуджаных, просім для іх ласкі, вытрываласці у несправядлівасці, перамагчы, не зламацца, Цябе просім. Выслухай нас, За Пане. ўсіх нашых ахвярадаўцаў, за ўсіх, хто працуе пры касцёле, хто дапамагае пры касцёле, за ўсе справы нашыя, просім, прашу Божага благаслаўлення і ласкі, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай нашыя малітвы і учыні, каб мы праз заступніцтва беззаганнай Марыі умелі сваім жыццём удзельнічаць у Тваім спрадвечным плане збаўлення. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Сядайце. Нашы дары прымі, о Божа, што складаем на алтар Табе. З верай і надзеяй, Пане, просім, адары любоўю, хай душа Табой жыве. Дай пазнаць нам волю Тваю, Пане, хочам жыць паводле слоў Тваіх. Без Цябе мы пыл мізэрны, марны, у цемры без Цябе блукаем, шлях нам асвяці. Просім, дай нам ласку Тваю, Пане, памажы нам да Цябе прыйсці. Хочам быць з Табою ў небе разам, Тваю веліч і магутнасць вечна каб хваліць. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам и всему Костелу Святому. Прымі, просім Цябе, Пане, малітвы і ахвяры Твайго народа, якія ён Табе прыносіць, каб праз заступніцтва Найсвяцейшай Марыі, Маці Твайго Сына, сталі дзейснымі малітвы і былі выслуханыя просьбы кожнага чалавека, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Угору сэрцы. Узносим их до Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годно гэта и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы праслаўлялі Цябе, Божа, за цуды, якія Ты ўчыніў у сваіх святых. Аддаючы пашану Найсвяцейшай Панне Марыі, складаем падзяку за Тваю дабрыню і велічаем Цябе словамі яе гімна. Вялікія справы Ты ўчыніў на ўсёй зямлі, і сваю міласэрнасць распасцёр на ўсе пакаленні. Ты глянуў на пакору сваёй слугі і праз яе спаслаў людзям Збаўцу Езуса Хрыста, Твайго Сына і нашага Пана. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі, слаўнымі мучанікамі, Са святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, са святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы умацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам, Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, ў еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але Збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашы, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою. Чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой з табою і з духам тваім. Баранку Божы, Які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні, бо вялікае ўчыніў мне Усемагутны, імя Яго святое. Госпадзе, я не варты, каб да мяне ўвайшоў. Ты сваім словам душу адновіш, мяне ўратуеш зноў. Цела і кроў пакінуў, нам грэшным спажываць. Крошачцы хлеба сыходзіш з неба, каб нам ратункам стаць. Крошачцы хлеба сыходзіш з неба, каб нам ратункам стаць. Ласка ўсіх крыніца, Збаўца і лекар наш. Праз свае раны, Езу каханы, аздараўляеш нас. Слабаму дорыш сілу, каб болей не грашыў. Дай жа мне, Божа, каб дзень свой кожны я ў Тваёй ласцы жыў. Дай жа мне, Божа, каб дзень свой кожны я ў Тваёй ласцы жыў. Дзякуем Табе, Божа наш, бо Ты ёсць добры. Дзякуем Табе, Пане, Алілуя. Дзякуем Табе, Езу, за Тваю любоў святую. Дзякуем Табе, Пане, Алілуя. Дзякуем Табе, Дух Святы, за святло і суцяшэнне. Дзякуем Табе, Пане, Алілуя. Молімся, міласэрны Божа, аддаючы пашану Найсвяцейшай Панне Марыі, нашай Маці і Валадарцы, мы прынялі Найсвяцейшы Сакрамэнт. Пакорна Цябе просім, учыні, каб мы маглі стаць удзельнікамі вечнай гасціны ў небе праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні. Будзь нам абаронаю супраць спакусаў і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог. А ты, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амэн. Пан з вамі. І з духам Няхай Тваім. благаславіць вас Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Фабіяне, наш цудатворца, стаў печаны абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад ліха беражы. Фабіяне, наш цудатворца, стаў печаны абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, Край наш ад ліха беражы. Фабіяне, наш цудатворца, стаў вечны абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад ліха беражы. Амэн. Маліся за нас. Анёл Панскі звеставаў Панне Марыі, і зачала ад Духа Святога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, Благаслаўлёная благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лона Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вось я слуга Панская, няхай мне станецца паводле Твайго слова. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лона Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. А Слова сталася целам і пасялілася між намі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лона Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вечны адпачынак дай яму, Пане, а святло вечнае няхай яму Свеціць. Вечны адпачынак дай яму, Пане, а святло вечнае няхай яму Свеціць. Вечны адпачынак дай яму, Пане, а святло вечнае няхай яму Свеціць. Няхай адпачывае у супакоі. Амэн. Найсвяцейшы Сакрамант, І заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Няхай будзе праслаўлёны Найсвяцейшы